Добрый субботний день, паважаныя сябры, аматары беларускага футбола. Мы распачынаем прамую трансляцыю з сустрэчы 1/8 фінала Кубка Рэспублікі Беларусь сезона 2021-2022. І ў гэтым матчы сустрэнуцца сёння на стадыёне гарадскі ў Слуцку футбалісты мясцовага клуба ды мінскага Дынама. Бачыце, вы каманды выходзяць ужо на футбольнае поле. Ну і на чале гэтай калоны Дмітрый Маркаў, магілёўскі рэферы, яго сённяшнія памочнікі Дзеніс Емельянчыкаў з Гомеля, Антон Полуянаў прадстаўляе Мазыр. Дмітрый Маркаў дае першы свісток. Ну што датычыцца тых футбалістаў, якія сёння не здолеюць атрымліваецца, так? Ну, можа быць, зараз у дынамаўцаў больш нешта атрымаецца. Жан-Марэль По, ох, як тут было востра. І адгукаўся на гэтую перадачу Владзіслаў Клімовіч. Там літаральна, можа быць, метра паўтара не хапіла яму, каб выйти. Ну і вось той самы гол мінскаму Дынама. Падача. Там на месца капітан Дзеніс Вобразаў. Ну, а гэта спроба прабіць была. Мяч пайшоў ўсё ж такі ў баку, і Александр Селява, менавіта ён тут прыкладаўся па-за межаў сваіх хлопцаў за сабой быць сапраўдным лідарам. Бахар падае, Дмітрый Маркаў ставіць 11-метровы, і той самы Сергей Баланович, дарэчы, вось так вось неахайна згуляў супраць 17-га номера Менчукоў. І зараз мы паглядзім вось дуэль. Артём без паўтору думаць быў Фолціне, удары 0-1 на 11-й хвіліне. Іван Бахар робіць лік. Сам Фігара, ну не Фігара, а Маўр, будзем так казаць, зрабіў сваю справу. Можна налево аддаць. Бацула вырашыў не рабіць крос, пабачыў у цэнтры Жана-Марэля По, а той абвастрыць, в прынцыпе, і павінен. Не то, што можа, а павінен проста гэта рабіць супраць 13-го номера Андрэя Потапенко, да, даруйце, конечно, сышоўся. Ну і удар, і на месцы Артём Гамелько. Ну а прабіваў Владзіслаў Клімовіч, калі я не памыліўся. Ну і тут ужо павінен уразіць швецоў сваю гульню галоўнага трэнера. Канкурэнцыю ніхто не адмяняў. Добрый момант, 0-2. Паглядзіце, як тут усё у Івана Бахара атрымліваецца. Ну, лёгка, я бы так сказаў. І, ну, далёкі вугал па цэлю не ведаю. Пэўна, ўсё ж такі Артём Гамелько не быў гатовы вось да такога развіцця падзей. Ну, зноў жа патрабуецца нам паглядзець яшчэ раз пункт. Андрэй Бацула зноў. Козлов, і удар поворотом Матвейчика на месцы Артём Гамелько. Ну і вось так, у нас усё дастаткова цікава. Можа быць, гэта яшчэ і не канец. Не, гэта не забіты мяч. Так крыху эмоцыі, ну, захлёстваюць вашага каментатара. Ну, ўсё, канешне, было прыгожа зроблена. Там мяч з Волькавай. І Іван Бахар, не, прабягае ён. Бацула, падача. І на месцы Артём Гамелько. Ну, вось заўсёды небяспеку вось такія менавіта падачы выклікаюць, калі мяч там на 11-й хвіліне рэалізаваў. Давайте глядзець, чым тут атака завершыцца мінскіх дынамаўцаў. Левым флангам яна развіваецца. Андрэй Бацула. Прайшоў ён там кагосьці. Удар! Няблага, Іван Бахар прыкладаўся. Ну і калі б па цэлі ў створ, не ведаюць, і Гамелько быў бы здатны на тое, каб каманду выручыць. Канцадайлаў. Падае Арсеній. Ну і Жан-Марэль По набірае хуткасць, падтрымлівае атаку Бахар і Клімовіч. Клімовіч. Не, тут першы Артём Гамелько на месцы. Баланович. Ну, на паўторы зараз момант быў вось Александра Абразевіча. Зашкальваюць, будзем так казаць. Памылка, Сергей Баланович, выхад сам на сам, але Егор Хаткевич сцяной стаіць і толькі вуглавы выцягвае, выціскае, будзем так гаварыць, Слуцк. Ну і малайчыны Егор Хаткевич, ось першы яго сейф і першае сапраўднае выратаванне. Ну, ўсё зрабіў па-майстэрску, па ўсёй сваёй справе у нас. Баланович робіць пас свайму партнёру. Цяпер Бахар. Ну што, мяч у руку трапіў ці не Бахару? Маркаў лічыць, што не. Клімовіч.
І контрвыпад дынамаўцаў. Михаил Козлов бачыць, што падтрымлівае атаку Владислав Ложкін на левым фланзе. Ложкін супраць Былінкіна. Ложкін у штрафной. Ложкін б'е ў далёкі вугал. Адбівае мяч Гамелько, але Давыскіба яго дабівае. Ну і зараз спрачаюцца футболісты Слуцка з Дмітром Маркавым. Маўляў, ці трапляў там у руку Бахару. Ну, вы ведаеце, такі момант цікавы. Можа быць, калі будзе у нас паўтор, то трэба там паглядзець. На левым фланзе, калі атакавалі случайне, ці была рука у Івана Бахара, ці не. Ну, у любым выпадку 0-3 на 75-й хвіліне і Роман Давыскіба гэтым галом вызначаецца. Замест каго трэба тут нам зараз вылічыць? Замест Михаила Сачковскага, 74-го нумара. Ну, будзе на... І тут нават не трэба глядзець праграму. Судзіце з намі, а лік тым часам 0-4 робіцца і афармляе дубль Роман Давыскіба. Вось так все лёгка і проста на 77-й хвіліне атрымліваецца. Зноў жа стандартнае палажэнне футболіста Канцадайлава. Ну і на гэтым усё. Сябры, 0-4. Іван Бахар на 11-й хвіліне з пенальці. Клімович на 17-й, Давыскіба на 74-й і 75-й. Вось такім чынам мы з вами даведаліся трэцяга чвэрцьфіналіста Кубка Беларусі сезона 21-22.